ригінальны назол асталявіста меладрама знятай бельгійскімі кінематаграфістамі ў два тысячи адзін годзе режыссер жафррей энговен Гэта часам забаўная, але пераважна кранальная гісторыя пра тое, як трое нядзея здольных сяброў с знатлівых юнакоў выпраўляюцца ў шалёнае падарожжа ў ішпанію каб реалізаваць там свае сексуальныя фантазіі А сталявіста цнатлівасць. Фільм меў поспех у шырокага гледача пра што засведчылі ў 2012 годзе прызы гледацкіх сімпатыяў ад еўрапейскай кінаакадэміі, а таксама на некалькіх міжнародных кінафестывалях улучана з прэстыжным фестывалем у карлавых варах Чэхі. Госці інналубу сёння журналістка, супрацоўца радыёСвабода, анна Ганна, Ганна вельмі шмат піша пра сацыяльныя праблемы, яна з'яўляецца і аўтаркай унікальна для радыёасвабоды ўвогуле для беларусі праекту жыццё пасля рака, які выліўся вось гэтую у гэтую кнігу У гэтай кнізе сабраныя інтэрв'ю з людзьмі, якія атрымалі прысуд рак, але не скарыліся перад хваробай. І больш за тое перамаглі яе і падзяліліся з чытачамі і слухачамі радуасвабода сваімі рэцэптамі, як перамагчы смяротную хваробу.ольжа і герой фільма, які мы сёння будзем глядзець, таксама пакутаюць аднараджэнне на хваробы, якія неперадольныя, а адзін з іх увогуле хварэе на рак. таму япрасі ганну і хачу першае пытанне задаць вам. Што могуць адчуваць людзі, калі яны даведваюцца пра свой дыягназ і ці хочуць яны далей жыць? Што вось вынікае з гэтых інтэрв'ю, які вы з калегамі сабралі? слав жыццё паля раку гэта вельмі невыпадковая назва, справа тым, што гэта іншае жыццё, Гэта іншае перасэнсаванне жыцця. З'яўляюцца абсалютна новыя прыярытэты, новыя каштоўнасці, лю больш цэняць блізкіх людзей. Я разумеюць, што галоўнае, что не галоўнае, а яны знаходзяць у сябе паэнцыял, рабіць рэчы, якія пры спакойным даровым жыцці, магчыма б яны і не зрабілі. ведаеце, свет зараз такі працялые жыцця павялічваецца, дыагностика пашаецца кожны з нас. Мае рызыку, трыць гэты дыягназз кожны з нас заўтра можа быць у васкоі заўтра можа атрымаць дыгназз анкалагічная хвароба як мы будзем гэта ўспрымаць як трагедыю ці як проста спосаб удасканаліцца пераадолець і зразумець што галоўнае ў жыцці гэта ўжо залеацьць ад нас і гэты праект рабіўся менавіта дзеля таго каб паказаць пазітыўны досвед людзей які тридцать двадцать гадоў жывуць пасля гэтага дыягнозу яны перамаглі гэтую хваробу і яны удасканалілі сваё жыццё а часцей лювогул юцца пер хроб ці ўсё ж знаходзіць сілы дажыць да сваёй нейкай можа нават апошняй мары то статыстыку вам ніхто не дасць мы знайшлі тых хто не здаліся мы знайшлі тых хто знайшлі ў сабе сілы і яны чэрпалі гэтыя сілы ў розных рэшах напрыклад антоны вашкевіш тридцать гадоў пасля раку ён знайшоў сілы у веру ў бога а напрыклад рына жыхар двадцать гадоў пасля раку яна знайшла сябе ў дапамозе іншымму у тым каб расказаць что рак гэта не смяротная хвароба что гэта а, толькі дыягназз і яна дапамагае іншым зразумець гэта і змагацца і гэта надае ёй сілы і тым кому яна дапамагае а маладыя людзі вось яна паралель правяла з героямі фільма якія кідулись ў падарожжаваось напрыклад тарцем ффрэнкель які дзіцёнкам атрымаў анкалагічны дыяноз але потым калі ён вылічыўся он поехал вропе стаў мастаком стал музыкантам і стаў падарожнічаць як музыкант на круізных лямерах мы зрэшты у гэты фільм якраз который мы ўсё не будзе глядзець он пастаўлены так бы мовіць у форме падарожжа аккурат падарожжа такая традыцыйная скажем найперш для амерыканскага кіноформ і вось цікава для тогого каб героем гэтым Пусціцца ў такое падарожжа калекам абсалютным, адзінай перашкодай становяцца бацькі, восьось вы жыввеце ў еўрапейскім звязе, часта бываеце у беларусі, ёсць розніница паміж тымі перашкодамі, якія ўзнікаюць у людзей на шляху да іхнай мары, да гэта падорожжа паміж тым что адчуваюць люди не марозніцы але умовы жыцця это абсолютно розная рэчы калі напрыклад у празе вы проййдеце у зоапарк то там для сляпога человекаа можно дакрануцца и почытаць про жывёллу и нават вот, тамклад можно націснуць кнопочку и пачуць як там у ў... нейкі перыяд там нейкая птушка с спевая а у бо... беларусі ў такая есть ў... вельмі знакамітая про са социальные сеткі а... а... вазожніцы дарья лис Янатакуе са светам праз інтэрнет, знаходзічыся ў сваёй правінцыі і выехаць магчымасцю яе вельмі вельмі абмежавае.е, ведае, яцела б сказаць, якую рэч Вось, такое кіно не магло б'явіцца ў Б белеларусі, там что белеларусія на ўроўні дзяржавы, узроўні грамадства гэта тэма ней з'яўляецца прырытэтная она замоўчваецца для беларускай дзяжавы для аўтарытарнай дзяжавы чалавек гэта не самое галоўнае не самаяе самая важе так, такія фільмы з'яўляюцца ў краінах, дзе ёсць павага для людзей з замежаванымі магчымасцямі нават ведаеце тэрмін такі інваліды, якія вельмі часта выкарыстоўваюць ён некаррэтны насамрэч это людзі з абмежаванымі магчымасцямі абмежаванымі магчымасцямі чуць рухацца нешта іншае рабіць і а, я крыху так не тое что раскрою пра тое што сам фільм а там тры героя якія маюць абмежаваныя магчымасці і одна жанчына якая ім дапамагае выправіцца ў падороже ну і вось яны кажуць мы все як бы у чымсьці у нас ёсць каллецтва яны ну, пытаюцца а вы клод а якое вашее калество то я кажа не ма у меня калества як нема ёсць калества яеоп блемах сям'і у тым што яна была ў турме гэта таксама калества яно можа быць фізычнае, можа быць сацыялье можа быць рознае і вось... тут тут э, вельмі такая філясофская рэч, якую закранулі аўтары фільму я лішу скажитеце чаму вось вы сказал что як бы дзяржава замоўчваецца ў беларусі а чаму самі людзі стыдаюцца як бы не тое што свайго калецтва а больш за ўсё мне здаецца у беларусі людзі стыдаюцца заўважыць калецтва у іншых дапамагчы прайсці мімо заплюшчыўшы вочы на жаль складана адказацьось адзін з герояў кнігі ігар крэпс прыводзіў такі прыклад белаусіі ён паехаў лячыцца з беларуссі у ізраиль фактычна часово змяніў грамадзянства, таму што яму не змаглі знайсці доорракоснага мозгу тому, што ў беларусі это можна гадамі чакаць, калі знойдзецца такі донар, а у ізраілю ён кажа што гэта десятки сотни людей добраахвотно становятся такимидонорами как дапамагчы іншым крыху так, іншая ментальнасць и я нам не буду это звязаная не только с маэрыяальным станам я звязана с нейчым іншим с нейким моральным станам грамадства але я б сказала что его с зявлением гэтага проектау это некалькі гадоў таму было и цяпер отбываецца шмат розных социальных акцийй белорусы э, долучаются до да сусветных акций як вы слета на сусветный дзень змагання з анкалагічными хваробами и все больше больше рассказывают про с свои хваробы все больше не саромеемся пра гэта казаць і пра сацыяльныя сеткі мы даведуемся ад вельмі вядомых людзе якія пишутць расказюць про тое як праходзіць хііяоттераппію ў шпіталі аднаго гэта не замоўчваюць і былі вельмі прыгожыя перфорансы калі люди пасля хіміотераппіі без валаасоў просто друкавалі свае фотаздымкі і выставлялі социальныя сеткі паказваючы что мы бы можемм мы, мы змагаемся у нас будзе жыццё пасля гэтай хваробы а, ці часта лю людзі ведаючы што ім зусім мала адпушчана жадаюць рэалізаваць сваю вось апошнюю мару увогуле і наколькі ў гэтым фільме мара выходзіць за межы той клеткі у якій ім наканавана жыць мара у іх простая мара у іх такая плотская я б сказала гэта ры лопцы, якія не мелі жанчыны не сустракаліся ніколі жанчыны і яны хочуць першы раз у жыцці гэта паспрабаваць і язна штоіх пэўнае расчараванне чакае на гэтым шляху а, ну, бо гэта не супермара на сам рэш для человека перед якім пытанням жыццё і смерти стаіць але кожны з гэтых герояў знаходзіць с свое выніку а, не дайшоўшы да, ну, так, бы, едучы до барделю один з іх просто знаходзіць каханне у чалавеку як і побач другі туды прыехаў или можа вернуться потому что з пэўных причин там что сяброўства для яго даражэй мара можа яна мусяіць заставацца мары калі яны зрэалізаваныныя не ні, ні, ні факт што тое чаго яны насамрэч хацелі як вы ўспрымаеце это фільм пра свабоду пра магчымасць пакінуць клетку пра рэалізацыю мары пра што гэта кіно акрамя таго што героі скажем так фізічна недзеяздольныя гэта туацыі абмежавання пра тую клетку, якую хочацца пашырыць вот это і апошняе жаданне І знайсці які будзе твой апошні шлях. дарэчы у гэтым фільме поўна цытатаў са знакамітых у культавых фільмаў на гэтую тэматыку, дастукацца да нябёсаў, знакаміты нямецкі фільм. і там героі прыехалі і паміраюць на моры і вось тут героі таксама ягоная апош кропка, апошні шлях гэта ля мора а Гэта такое асэнсаванае паўтарэнне ці напрыклад один плюс адзін знакаміты французскі фільм. Там таксама як пеняюцца адносіны чалавек, які дапамагає і таго, кому дапамагаюць ад негатыўных дапозітыўных, яны вось гэтыя такія цытаткі спецыяльна робяцьу ў канэкст гэтага кіно на гэтую тэматыку сусветную ўвайсці. І ія ж самыт пра апошнія жаданні гэта таксама падобна крыху на знакаміты фільм амерыканскі з джеэкком николсоновым орханам фрыманам пра двух люй хворых на рак якія склалі спіс апошніх як жаданняў якія яны мусяць выканаць да смерці але у гэтым фільме ёсць свой кантэкст і ёсць свой акторскі ансамбль але гэтыя спасылкі яны вельмі сімвалічныя на мой як вы думаетееце а чаму так часто апошнім часам у сусветным кіно фільмаў у якіх героя скажам ці фізычна недзеяздольныя ці п психічна і гэта далей что такое кіно можа даваць чалавеку і нават больш шырока асооциум ну потому что у нас таких все больш насамрэч гэта такое кіно запатрабанае і, і мы все перад рызыкай стаць такими І мы, мы кожны з нас мы даўжэй жыве, мы можа быць на інваліднымазку. І, і, і важна ведаць, важна мець нейкі пазітыўны досвед. Вана бачыць гэтыя гісторы. Они просто запатрабаваныя грамадствамі, бо іх будзе больш і больш, калісьці магчыма, у Барусі з'являіцца такое кіно. Г: Дзякую Ганна за размову, і зараз я прапаную паглядзець вам млядраму вельмі шчымлівы. Душэўны, чалавечаны фільм і глядзець у з расплюшчанымі вачыма, думаючы таксама і пра сябе, і пра навакольных. Гэта гуманістычнае, добрае кіно.